ничем не адрозніваецца ад мноства такіх жа маленькіх мястэчак заходняй Беларусі. На цэнтральным пляцы па-ранейшаму па нядзелях і святах збіраецца кірмаш, вядома, не такі багаты, як некалі. Прадаецца цудоўная мясцовая кераміка, хаця сёння гэты промысел, якому не адна сотня гадоў амаль знік. На керамічнай фабрыцы даўно адключылі электрычнасць за даўгі, і рэшта майстроў апальвае свае збаны і місы ў дзедаўскіх печках. Не шныраюць між кірмашнымі радамі шкаляры з мясцовай семінарыі, згаладалыя і гарэзныя. Даўно няма ні тае семінарыі, ні касцёла, толькі рэшткі сцен засталіся. Няма і царквы, што, як належала, стаяла па другой бок пляца ад касцёла, і гэтаксама была панішчаная на пачатку 60-х. На ўскраіне дзейнічае маленькая драўляная цэркаўка святой Параскевы, а на другой ускраіне вернікі аднавілі касцёл святога Станіслава. Затое цэнтр вызвалены ад культавых будынкаў прыўкрашае двухпавярховае збудаванне мясцовай адміністрацыі. Прыемны афіцыйнаму воку прастакутнік шэрай цэглы са сцягам на даху і надпісам «Слава трудовому народу» на фасадзе. Цікава, чым палічылі б гэты будынак былыя ўладары мястэчка, князі палецкія? Стайняй? Ці памяшканнем для прыслугі? Але мой шлях быў менавіта ў гэты будынак да цяперашніх уладароў Наўя. Старшыня сельсавета, мажны мужчына, падобны да Фальстафа, ацэньваючы, агледзеў маю постаць, захутаную па самы нос у футра. Да таго ж я абвязалася пуховай хусткай, а паўзверх нацягнула скураны капялюш з шырокімі брыламі. Плюс і цюнік ды сумка з выявамі пірамід і Неферціці, некалі прывезеная радзікам з Егіпта. Фальстаф яшчэ раз зірнуў мае паперы і, відаць, вызначыў мой ранг як досыць высокі для мясцовага маштаба, замітусіўся, запрапанаваў крэсла і гарбату і пачаў кудысьці назвоньваць, каб падрыхтаваліся да прыёму важнай госці. Наўеўскі краязнаўчы музей, куды мяне адвезлі на старшынёвай белай волзе, месціўся ў былым панскім доме, сярод заснежанага поля наводшыбе ад Наўя. Бліжэйшы да яго будынак царква святой Параскевы. У Наўі ніколі не было ні палаца, ні замка, адзін гэты княжацкі паляўнічы домік альбо летняя рэзідэнцыя, не ведаю, як правільна называць. Лясы навокал багатыя, 300 гадоў таму, мусіць, зубры ды сарны проста пад вокны падыходзілі. Наколькі я памятала па малюнку ў энцыклапедыі, дом невялікі, двухпавярховы, але жывапісны, мініяцюрная крэпасць са стылізаванымі абарончымі вежамі па кутах і вострым чарапічным дахам.
Рэальнасць, вядома ж, аказалася куды больш сумнай. Князькі дом нагадваў арыстакрата, перавыхаванага рэвалюцыйным народам. Урачысты ганак з калонамі знік. Замест дахоўкі звычайная бляха. Плінфа, з якой былі выкладзены сцены, хавалася пад слоем шэрай тынкоўкі. Вокны другога паверха забітыя дошкамі. Але была ў гэтым скалечаным доме і сумная урачыстасць даўніны, якую нельга знішчыць, як нельга высветліць да першапачатковай выразнасці фарбы на старой карціне. Мы зайшлі ў будынак. Драўляная, даўно не фарбаваная падлога. Зялёныя сцены ў цёмных рагах. Лесвічны праём насупраць увахода таксама забіты дошкамі. Нядаўна тут была школка, дырэктарам якой працаваў памерлы Нічыпар Цутко. На дзвярах яшчэ захаваліся цьмяныя шыльдачкі. 4 клас, настаўніцкая. Цяпер, як патлумачылі мае праважатыя, старшыня ды нейкая цётка, здаецца, культарганізатар местачковага маштабу, школу перавялі ў новы будынак. А гэты чакае рамонту. Дах праваліўся. Альберцік дарэмна турбаваўся. Наплыву жадаючых прыўлашчыць прыхаваныя ў музеі багацці не назіралася. На дзвярах наўёўскай скарбніцы вісеў новенькі замок, ключа ад якога ні ў старшыні, ні ў цётачкі не аказалася. Зараз Вінцука знойдзем, вартаўніка, ён нам адчыніць. Вінцук! Вінцук! Голас старшыні чамусьці гучаў няўпэўнена, а цётачка незадаволена зморшылася. Каго можна клікаць у гэтым пустым, як разбіты збан памяшканні? Успомніліся гісторыі наконт прывідаў у закінутых дамах. У паўцемры калідора нешта зашаргатала. Дзверы з надпісам «Кабінет хіміі і біялогіі» раптоўна расчыніліся, і ў светлым праёме вымалявалася дзіўная постаць у ватніку і галёшах на вяровачках. Высокі нязграбны чалавек, ці прывід, меў гадоў пад 40. У цёмных доўгіх валасах і барадзе не заўважалася сівізны, твар худы, а вочы ненатуральна светлыя і глядзяць з-пад ілба праз нерасчэсаныя пасмы. Проста ваўкалак нейкі пярэварацень. Чалавек моўчкі, не павітаўшыся, глядзеў на нас.
Старшыня надаў голас уважнасці. «Ну, Вінцук, адчыняй нам музей. Прадстаўнік з Міністэрства культуры прыехаў». Барадаты Вінцук не выявіў энтузіязму. Ён перавёў позірк на маю асобу, затрымаў яго на капелюшы і, гледзячы паўзверх маёй галавы, прагаварыў: «Дазвол павінен быць. Спецыяльныя паперы. Без дакументаў не адчыню». Цікава, які дазвол ён мае на ўвазе? Санкцыю пракурора ці што? Старшынёў твар пачаў налівацца чырванню, але я не стала спрачацца і працягнула пільнаму Вінцуку пасведчанне з працы і паперчыну з міністэрства. Вінцук вывучаў іх куды даўжэй, чым старшыня. Я толькі дзівілася, чаму начальства церпіць выбрыкі гэтага тыпа. Цётачка нахілілася да мяне і амаль нячутна прашаптала: «Не звяртайце ўвагі, ён таго, ненармальны. Сваяк былога дырэктара школы». Ах, вось яно што. Сапраўды, лепш не сварыцца. Тым больш, Вінцук хоць і неахвотна дастаў ключ, які захоўваў не ў кішэні, а на шыі, разам з яшчэ некалькімі ключамі, і дзверы скарбніцы адчыніліся. Не тое, каб я была расчараваная. Проста такіх мясцовых музеяў я бачыла мноства. Рушнікі і стэнды са здымкамі герояў Вялікай Адчыннай вайны, драўляныя ступы ды іншыя гаспадарчыя прылады і абавязкова ў куце падвешаная калыска. Дапаўнялі інтэр'ер шматлікія пейзажы самога Цутко: зялёная траўка, сіняе неба, белыя блокі, партрэты ўдарнікаў працы, ветэраны ў атачэнні піянераў. Адметнасцю былі хіба дзве карціны Альберціка, падараваныя землякам. Зразумела, не лепшая ягоная карціна, але талент не можа стварыць зусім банальную рэч. На адной з карцін я нават пазнала ўласныя рысы. Праўда, пазнаць было цяжка. Альберцік маляваў персаніфікаваную зімовую ноч. Таму я здзівілася, калі Вінцук, які стаяў у баку і змрочна назіраў за нашымі перасоўваннямі па музеі, раптам хутка глянуў на Альберцікаву карціну, пасля мне ў твар. І зноў таропіўся ў прастору. Баюся, тут для мяне мала цікавага. О, ды вы ў другую залу прайдзіце, заспяшалася цётачка. А Фальстаф прагуў, Вінцук адчыні.
На гэты раз вартаўнік не стаў спрачацца і марудзіць. Маленькія дзверы, якія я адразу не заўважыла, расчыніліся, і я зразумела, што знаходжуся у свяцілішчы наўеўскага краязнаўства сярод экспанатаў цудкоўскай калекцыі. Сапраўдны правінцыйны свецкі салон 19 стагоддзя. У цэнтры ломберны столік з інкрустацыяй і два прысадзістыя крэслы. Камоду з ручкамі ў выглядзе грыфонаў упрыгожвалі дзве фарфоравыя вазы, нібыта кітайскія, але хутчэй за ўсё падробка. Над імі несамавітым госцем у панскім доме стракацеў распісны дыван з лебедзямі і несуцешны прыгажуняй у высокім каптуры. На стенах віселі карціны. Некаторыя я пазнала, Цудко прывозіў іх у сталіцу з надзеяй уразіць экспертаў. З партрэтаў у абдзёртых пазалочаных рамах на мяне, бязродную чужаніцу, узіраліся наўеўскія шляхціцы і іх жонкі. Вар'ят між тым прынёс цэлае бярэмя папер, рэестр экспанатаў музея з падрабязнымі каментарамі нічый пра Цудко і паклаў на ломберны столік. Да гэтага дадаліся яшчэ нейкія папкі з малюнкамі, гравюрамі, плакатамі. Нічога, да вечара ўпраўлюся. Я рашуча пачала расшпільваць футра. Здаецца, цёпла, вунь і грубка ў куце. Маленькія жалезныя дверцы ўнізе, зачыненыя няшчыльна, відаць, жывая палоска агню. Да бліжэйшай станцыі падкінеце? Запытала я на развітанне ў старшыні. Аўтобус у гэтае блаславёнае мястэчка прыходзіў раз на дзень, і мне не хацелася сядзець тут да раніцы. Фальстаф запэўніў, што ён і ягоны самаход да маіх паслугаў, і заспяшаўся па сваіх справах. Зазбіралася і кабета. Праз пару гадзінак зойдземся да вас, добра? А пакуль, калі што, Вінцук вам дапаможа. Чуеш, Вінцук? Ваўкалак павольна хітнуў галавою і падыбаў з музея. Сапраўды, экземпляр. Ніколі не даводзілася заставацца сам-насам з вар'ятам. Вы не бойцеся. Ён ціхі, ніколі нікога не крыўдзіць. Жыве тут. Клічце яго смела, калі што спатрэбіцца. Я засталася адна сярод старой мэблі і цёмных карцін.
Было зусім ціха, аж у вушах звенела ад цішы. Мне нават прыйшло ў галаву, што ваўкалак, як толькі выйшаў за дзверы, растварыўся ў паветры. Я уважліва перагледзела ўсё ў зале. Вядома, для раённага краязнаўчага музея многае было б каштоўным. Асабліва зацікавілі мяне дзве карціны. Абедзве я датавала канцом 19 стагоддзя. На адной жанравая сцэнка з жыцця засцянковай шляхты пад назвай «Вяселле пад прымусам». Нявеста тэатральным жэстам захінала твар, у той час як бацькі гэткімі ж тэатральнымі жэстамі паказвалі ёй на адчыненыя дзверы, з якімі віднелася ганарыстая постаць жаніха ў сурдуце і капелюшы. Другая карціна «Партрэт студэнта» падалася мне адразу больш старой. Яе паверхня была з прэсу павуцінні дробных трэшчынак, наўскос праз усё палатно бачыўся след ад драпіны. Але карціну маляваў адзін аўтар, які начытаўся гатычных раманаў і перанёс іх атрыбутыку ў свае творы. Студэнт на партрэце завёў вочы пад аблокі і абапіраўся адной рукой на чэрап, а ў другой трымаў сведчанне свайго студэнцкага становішча, падручнік па латыні. Драпіна перакрэслівала яго разумны, трохі нервовы твар, як сапраўдны шнар. Не, наш музей гэта таксама не возьме. Хаця нешта ў гэтых палотнах ёсць. Нездарма ж яны прывабілі маю ўвагу. Аўтар быў таленавіты, але яму не хапала элементарнай школы. Яшчэ адзін правінцыйны непрызнаны геній. Шкада. Так, вельмі шкада. Некалі гэтак жа, можа, будуць гаварыць пра мае карціны, калі яны ацалеюць, і гэтак жа спачувальна адстаўляць іх у бок. Мае думкі перарваў раўнадушны голас. Не хочаце паглядзець запасныя фонды? Я ажно падскочыла. Гэты Вінцук сапраўды прывід. Як ён мог падысці так бязгучна? Але, значыць, убачанае мною ў музеі не ўсё. Падобна на кітайскі куфэрак. Адчыні шуфлятку, за ёй хаваецца наступнае. Ну, так, Альберт нешта казаў пра завалы матэрыялу. А куды ісці? У гэтым жа будынку, у сутарэнні. Цяпер вар'ят павядзе мяне ў сутарэнні? Можа, пачакаць мясцовае начальства? Вінцук глядзеў паўзверх маёй галавы светлымі вачыма. Я ўсвядоміла, што не чую паху перагару, самага роднага, звыклага паху вясковых вартаўнікоў, і адзежа акуратная, хоць і дзіўная, усе гузікі на месцы. Валасы доўгія, зблытаныя, але чыстыя. І рукі чыстыя, белыя, з доўгімі пальцамі. Неяк ненармальна яны выглядалі на фоне старой ватоўкі. Ды ён не нашмат старэйшы за мяне. Яму ад сілы гадоў 35.
Я туды ў скляпенні звычайна не пускаю нікога. Нечыпар Хведаравіч усё, што лічыў вартым, вынес сюды, у гэтую залу. Але вы можаце паглядзець. Не бойцеся, я узімку не агрэсіўны. Трэба было чуць, як ён вымавіў апошнюю фразу, з якім тонкім сарказмам. Зусім няпросты гэты Вінцук. Ну, наважвайцеся. І усміхнуўся. Так адкрыта і шчыра, што падалося, з-за ваўкалацкага аблічча вызірнуў зусім іншы чалавек. І я рашуча паднялася. Уваход у сутарэнне пачынаўся пад лесвіцай, што вяла на другі паверх. Насуперак маім чаканням, за абабітымі бляхай дзвярыма не аказалася паўцёмнага вэрхалу з плесні і мышыным віскам. За першымі дзвярыма хаваліся другія, жалезныя, з засаўкай і 2 замкамі, як у сейфе. Электрычная лямпачка асвятліла вялікае памяшканне, застаўленае і заваленае прадметамі мастацтва, ці якія на погляд збіральніка мелі дачыненне да мастацтва. Але ў гэтым завале быў парадак. Уздоўж сцен, на стэлажах, папкі, скульптуры, укручаны ў мешкавіну. Першае, што прыцягнула маю увагу, мармуровы анёл з непрапарцыянальна вялікімі, складзенымі на сэрцы далонямі, крыламі, падобнымі на змятую прасціну і мужыцкім спакутаваным тварам. Ён стаяў на каленях, нахіліўшыся над неіснуючай труною, і безнадзейна смуткаваў. Са зруйнаванага касцёла частка надмагілля, патлумачыў Вінцук і пачаў здымаць грубую тканіну са шматлікіх бясформенных фігур. І ў мяне перахапіла дыханне. Гэта была драўляная скульптура, менавіта наша, беларуская, непаўторная. Не пазней 17 стагоддзя. Раскрыжаваныя хрысты, каструбаватыя, нязграбныя, святыя дзевы са складзенымі на грудзях рукамі, Майсей з вялізнымі рагамі, прамянямі на галаве. Кожная з такіх скульптур была больш вартасная за ўвесь кіч, сабраны ў залах наверсе. Вядома, нічога дзіўнага, з гораччу падумала я, што вялікі знаўца Нечыпар Цутко не палічыў патрэбным выстаўляць такое ламачча наверх. Вырабы мясцовых геніяў
былі непараўнальна далёкія ад вытанчаных статуэтак а-ля антычнасць. Шэрае дрэва, паедзенае шашалем, пашкоджанні часам значныя, надавалі скульптурам зусім неглямяжы выгляд. Колькі падобных шэдэўраў загінула ў калгасных грубках. Страшна уявіць. Я наблизилася и со здзіўленнем заўважыла, што не так даўно дрэва апрацоўвалі нейкім кансервантам. Можа, Альберцік паклапаціўся. А Вінцук працягваў адкрываць багацці скляпення. Многае, што захоўвалася, тут было, відаць, вынесена з тых жа касцёла ды царквы. Перада мной, як у сне, узнікалі надмагільныя барэльефы, драўляная разьба частак алтара з ранамі ад барбарскай сякеры, фрагменты каваных агароджаў, кераміка. Не такая, як наверсе. Велізарныя гаршкі, дымленыя збаны з падбіванымі горламі, скрыня, напоўненая чарапкамі са слядамі ручнога роспісу, кавалкамі кафлі. Якое багацце! Я схапіла са стэлажа папку. Стос жоўтых, махрыстых па краях лістоў. Ды гэта ж рэвійская казка за 1802 год Наўіўскага павета. А побач стаяла чарка, непрыгожая зялёная чарка. Менавіта такія рабілі на гуце ў суседнім павеце 4 стагоддзі таму. Падобныя ёсць не ў кожным музеі. І гэты, з дазволу вашага калекцыянер, выставіў наверх як найвялікшую каштоўнасць штампаваную парцэлянавую пастушку, якой прыкрашала свой камод якая-небудзь нэпманша. Ад абурэння я пачала разважаць услых, і вартаўнік сярдзіта азваўся: «Наракаеце на дурнога дылетанта. Не ўмеў ацаніць багацці, якімі валодаў і шанаваў кіч. Вы ведаеце, што толькі дзякуючы такім дылетантам, як Цутко, і захоўваецца большасць скарбаў нашай культуры. Не вы ж, прафесіяналы-тэарэтыкі, выкопваеце з кучы друзу чарапкі. Не вы, з-пад каўша экскаватара, выносіце кавалкі старажытнай скульптуры. Урэшце, усе гэтыя рэчы стаяць тут. Яны не выкінутыя на сметніцу. Дачакаліся вас, каб вы пра свае адкрыцці ў дысертацыі напісалі. І ўсё дзякуючы вясковаму дылетанту.
апанент распрастаў спіну, вочы яго свяціліся непадробным інтэлектам. «Хто вы такі?» – вырвалася ў мяне. Вінцук адразу змяніўся, нібыта надзеў выпадкова згубленую маску. «Вартаўнік я». І адвярнуўся. Пачаў старанна ўхутваць скульптуры радном. Але позна. Цяпер я была ўпэўненая, што парадак у гэтым скляпенні быў невыпадковы. І дрэва было адрэстаўрыравана менавіта ім, але паколькі ён не жадаў заводзіць са мной размовы на гэтую тэму, я мудра замаўчала і ўзяла са стэлажоў яшчэ некалькі папак. Вінцук адышоўся ў цемру далёкага кута, паваждаўся там і прынёс мне яшчэ нейкія паперы. «І гэта пачытайце. Вам цікава будзе». Я выйшла за Вінцуком наверх, яшчэ раз падзівіўшыся фундаментальным дзвярам і адмысловаму набору замкоў. А наверсе нас ужо чакалі. Фальстафаўская фізіяномія старшыні яшчэ больш ільснілася і расплывалася ва ўсмешцы. Мусіць, таму, што на гэты раз усміхаўся не толькі мне, але і іншым важным гасцям. Найперш прыгожай жанчыне ў пясцовым футры. Калі я была ў вёсцы экзотыкай, дык гэтая кабета мусіла здавацца прыхаднем з іншага свету, не таго, адкуль прывіды, а таго, дзе ездзяць у студзені загараць на Гаваі, а ў ліпені адпачываюць на горналыжных швейцарскіх курортах. Жанчына нецярпліва пастукала аб драўляную абдрапаную падлогу дасканалым боцікам сказачнай срэбнай скуры на высокім абцасе. Светлыя локаны гэтак жа дасканала закручваліся ў локаны, лізныя шэрыя вочы раўнадушна ўпэўнена пазіралі на свет, твар з вытанчанымі рысамі здаваўся лялечным. Аднак угадвалася за гэтай лялечнай красою унутраная сіла, ці хутчэй уладарнасць. Таму я не адразу разгледзела двух спадарожнікаў прыгажуні, хаця яны таксама заслугоўвалі ўвагі. Бамбіза ў кажуху, нераўнуючы целахоўнік, і дзядзечка ў доўгім чорным паліто з каракулевым каўняром і ў каракулевай шапцы, прынцэса і яе світа. Старшыня
мітусіўся. Вінцук, адчыняй хутчэй скляпенне. Вера Сцяпанаўна жадае паглядзець. Ну, хутчэй жа. Давай ключ, я сам адчыню, а то цябе не дачакаешся. Я паглядзела на свайго нядаўняга экскурсавода і здзівілася. Ён стаяў ля сценкі, засунуўшы рукі ў кішэні ватоўкі. І такі каменны зрабіўся ягоны твар, нібыта ён сам быў часткай нейкага надмагільнага барэльефа. Не адчыню. Мне падалося, што Фальстаф зараз лопне ад гневу. Ты ведаеш, каму адмаўляеш? У тым і справа, што ведаю. Прынцэса толькі холадна усміхнулася. Бамбіза, відаць, сапраўдны целахоўнік, няспешна падышоў да вартаўніка і працягнуў далонь. Давай ключы, сам дай, а то... Старшыня аж заклікатаў. Цутко, няхай зямля яму пухам, нікога не пускаў. А цяпер вось гэты. Там даже ж адно ламача нікому не патрэбнае. Гэта не вам меркаваць. Вінцук стаяў, як каменны рыцар. Бамбіза узяўся за яго ватоўку. Не першы раз даводзілася назіраць такія сцэны. Праўда, звычайна новыя беларусы не сустракаюць супраціву, ды тут з боку мясцовых улад, відаць, не сустракаюць. Сунуць 100 баксаў і забіраюць бясцэнныя рэчы. А мы пасля разглядаем фотаздымкі ў каталогах замежных аўкцыёнаў, каб дапоўніць чарговы раздзел айчыннай гісторыі мастацтва. Ці яшчэ горш. Забяруць старажытную скульптуру дзеля прыкрасы лецішча, скалечаць па сваім гусце, расфарбуюць, пагаблююць, не спадабаецца, знішчаць. У паціры, у якім прычасці выносілі, кактэйлі змешваюць. Спыніць іх не ў маёй уладзе, але на адкрыты скандал яны не пойдуць дакладна. Я прадставілася, пералічыла ўсе свае рэгаліі высокіх асоб, што мяне сюды накіравалі, і запэўніла, што пакуль не зраблю вопіс экспанатаў, якія ўяўляюць цікавасць для майго музея, пакуль не будзе складзены адпаведны акт аб перадачы азначаных рэчаў, ніякіх экскурсій не можа быць. Яшчэ што знікне, а мне пасля адказвай перад гісторыяй.
Гісторыя перажыве. Прыгажуня працэджвала словы скрозь зубы. Гісторыя не тое перажывала. Вельмі рады пазнаёміцца з вамі, калега. Гэта вылез наперад дзядзечка ў паліто. Я таксама мастацтвазнаўца, эксперт сталічнага антыкварнага салона, так што, думаю, мне... Абяцаю, калі адбудзецца інвентарызацыя, запрашу вас на агледзіны. А пакуль, выбачайце, я прадстаўляю інтарэсы дзяржавы. Бамбіза рвануўся ў бойку, але прынцэса, відаць, перадумала. Павярнулася на сваіх высокіх абцасіках і пайшла. На развітанне яна кінула доўгі позірк на Вінцука, які, аднак, аніяк не адрэагаваў. Фальстаф пабег услед за гасцямі, пасля вярнуўся. Паколькі з двух аўтарытэтаў засталася толькі я, усё жаданне дагадзіць было скіравана ў адзін бок. Выбачайце, Кацярына Алексеевна, за інцыдэнт. Проста людзі вельмі цікавяцца мастацтвам. А гэты аблом не пускае. Ну, што здарылася б дрэннага, калі б людзі паглядзелі? А хто гэтая аматарка мастацтва? Старшыня трохі замяўся. Жонка Вячаслава Бутава. Знаёмае прозвішча. Па тэлебачанні часам рэкламны ролік круцяць. Страхавая кампанія ў яго, ці што? Так, але ведаеце, такія цудоўныя яны людзі, такія чулыя. 2 гады таму зусім нечакана іх фірма дала нашаму пасёлку грошы на новую школу. 5 гадоў адзін падмурак стаяў, а цяпер за год выштукавалі не горш, чым у горадзе школка. Вінцук пачаў мыць уквэцаную нагамі сённяшніх наведвальнікаў падлогу, няспешна шоргаючы шэрай мокрай анучай. Чамусьці ягоныя мерныя рухі нагадалі мне Харона у чоўне мерцвякоў.